Спявайце пану новую песню. Пра хрысціянскія спевы, вядомыя і невядомыя, разам з Галенай Грамыка. Пахвалёны Езус Христос. Распачынаем цыкл перадач «Спявайце пану новую песню» пра хрысціянскія спевы, вядомыя і невядомыя, з Галенай Грамыкай, са мной. Сёння мы пагаворым пра адвентовыя спевы. Трошкі заглыбімся ў гісторыю іх і нават разам праспяваем, калі даведаемся, адкуль пайшоў той ці іншы спеў. Слова «адвент» паходзіць з лацінскага «адвентус» і азначае «прыйсце». Адвентовыя спевы з'яўляюцца своеасаблівай духоўнай падрыхтоўкай да надыходзячага свята нараджэння Езуса Хрыста. Яны звяртаюць увагу на глыбокую сімволіку гэтага перыяду, і змест іх напоўнены радасцю і надзеяй і дазваляе паглыбіцца ў гісторыю нараджэння збаўцы. Адвентовыя спевы таксама нагадваюць нам пра абяцанне Бога вярнуцца ў свет. У літургіі касцёла адвентовыя спевы падзяляюцца на два тыпы. І мы зараз пагаворым пра кожны з іх. Першая частка адвенту трывае да 16 снежня і прысвечана чаканню другога прышэсця збаўцы Езуса Хрыста, што, канешне, адлюстроўваецца і ў чытаннях, і ў спевах падчас гэтага перыяду. Другая частка адвенту з 17 па 24 снежня прысвечана падрыхтоўцы да непасрэднай урачыстасці Божага нараджэння, што таксама адлюстроўваецца ў тэкстах спеваў. Напрыклад, Езу маленькі, Анёл Божы Габрыэль і таксама вядомы ва ўсім свеце спеў «Прыйдзі, прыйдзі, Эмануэль» і шмат іншых. Падчас адвенту касцёлы напаўняюцца унікальнымі шматлікімі спевамі, якія выконваюцца толькі ў гэты перыяд. Адным з найвядомейшых тэалагічных важных гімнаў адвенту з'яўляецца «Рарате цэлі де зупер», што азначае «нябёсы, дайце росы». Ён мае форму антыфоны і вершаў. Тэкст антыфоны ўзяты з 45 раздзелу Ісаі, 8 верш. І першапачаткова гэты спеў быў толькі антыфонай. На ўваход спявалі «Нябёсы, дайце росы нам, а хмары справядлівасць». І ўсе адказвалі «Няхай адкрыецца зямля і народзіць збаўцу». Астатнія вершы ўзяты з кнігі прарока Ісаі, 63-64 раздзел. І заглыбімся трошку ў гісторыю гэтага спеву. Сэнс гэтага спеву, ён выказвае усю горыч, усю глыбіню жаданняў прарокаў і патрыярхаў, каб хутчэй прыйшоў збаўца. І як сімвал, гэта жаданне ўсяго касцёла, каб прыйшоў збаўца. Разбяромся, што ж напісана аб якіх гістарычных падзеях адпавядае вершы Ісаі 63-64 раздзел. У 587 годзе да нашай эры вавілонскі цар Навуходаносар II разбурыў Єрусалім, разбурыў храм, і гэта была вядомая трагічная падзея для ўсяго габрэйскага народу. І гэта было астаткі ацалелага габрэйскага народу былі дэпартаваны ў Вавілон. Па некаторых дадзеных гэта было каля 10 000, і пазней гэтых людзей сталі зваць самаранамі. І тэксты гэтых вершаў да гэтага гімну адлюстроўваюць увесь боль, увесь цяжар гэтага народу, што яны павінны жыць на чужбіне па-за межамі той зямлі, той культуры, якую ім даў сам пан Бог. Трошкі зачытаем гэты тэксты, каб зразумець, пра што ідзе гаворка. «Стрымай свой гнеў, о пане наш, не ўзгадвай пра нашыя цяжкія правіны. Апусцеў горад твой святы, стаў пакінуты. Сіён тады бязлюдным стаў, Єрусалім быў спустошаны. Найсвяцейшы дом твой, у якім прабывае веліч і слава, дзе нашы айцы цябе праслаўлялі.
Вось зграшылі мы і сталі быццам нячыстыя, і ўсе мы ўпалі, нібы лісце, што пажоўкла, і ўсе нашыя беззаконні панеслі быццам вецер. Схаваў, Божа, аблічча сваё ты ад нас, і ў рукі несправядлівасці нашай кінуў ты нас. Узглянь жа, Пане, на ўціск і нядолю народа. Хай прыйдзе, хай прыйсце мае, і спашлі баранка, валадара зямлі ўсёй, ад скалы пустыннай да гары дачкі Сіёна, каб зняў ён цяжкае ярмо няволі нашай. Будь суцешаны, о мой народзе, надыходзіць тваё збаўленне. Чаму сум цябе з'ядае ўсцяж? Чаму зноў боль ахапіў цябе? Не бойся, ужо збаўлю я цябе, таму што я, Пан Бог твой усімагутны, святы Ізраэля і твой збаўца. Каранальныя словы вершаў 63 і 64 раздзелу гэта такі плач габрэйскага народу. Такім чынам, гімн адвенту «Рарате цели де зупер» моцна ілюструю адчайную патрэбу старажытнай юдэі у выратавальніку, каб разарваць нябёсы і сысці ўжо ўніз, каб справядлівасць прыйшла. На падставе гэтага гімну напісаны шматлікія спевы, напрыклад, іх вядомыя вам «О збаўца, неба разарві» і таксама вядомы, які спяваецца падчас амаль кожнай святой імшы «Дайце нябёсы росы з вышыняў». І калі мы зараз даведваліся гісторыю гэтага спеву, прапаную разам заспяваць гэты спеў. Вельмі просты. «Дайце нябёсы росы з вышыняў». Дайце нябёсы росы з вышыняў, хмары спашліце Бога Месію, гнев справядлівы устрымай свой Ойча, на твою літасць спадзявацца хочам. Дайце нябёсы росы з вышыняў, хмары спашліце Бога Месію. Глянь на цяжкія нашых сэрцаў раны, дай нам таго, хто мае быць спасланы. Дайце нябёсы росы з вышыняў, хмары спашліце Бога Месію. Дзверы адкрый нам вечнай ласкі Божа, дай жа нам збаўцу, што грэх пераможа. Другі спеў, які мы з вамі зараз разбяром трошкі гісторыю, мусіць самы знаны адвентовы гімн, які называецца «Прыйдзі, прыйдзі, Эмануэль». «Вені, вені, Эмануэль». І гісторыя гэтага спеву паходзіць аж да 8 стагоддзя альбо 9. І гэты спеў спяваўся ў кляштарах Еўропы падчас нешпараў як парафраз антыфоны да магніфікату. І менавіта гэты спеў спяваецца ў другі перыяд адвенту, пра які мы разважалі раней, з 17 па 23 снежня. Спяваюцца так званыя антыфоны «О», бо кожная з іх пачынаецца з гэтага ўсклікання па адной на кожны дзень. 17 снежня «О мудрасць», 18 снежня «О Аданай, Пане», 19 снежня «О корань Єсея»,
20 снежня, «О ключ Давіда» 21 снежня, «О усход» 22 снежня, «О валадар народаў» 23 снежня, «О Эммануэль, з намі Бог». Усе гэтыя словы ўзяты з кнігі таксама прарока Ісаі, бо гэты прарок найбольш пісаў пра будучае нараджэнне збаўцы, прарочыў. І таксама гэтыя ускліканні, антыфоны, гэта быў зварот да Бога. Антыфона ператварылася ў гімн, бо антыфона гэта не рыфмаваная і не рытмізаваны распеў, а гімнам яна стала толькі прыблізна ў 12 стагоддзі. Мяняліся радкі, дабаўляліся словы, прыбіраліся радкі, мяняліся месцамі, і канчатковая версія лацінскага «Вені, Вені, Эммануэль» аформілася ў 18 стагоддзі. І зараз менавіта такі гэты спеў мы і ведаем. Ведаем шматлікія аранжыроўкі гэтага спеву. І таксама ў гэтай перадачы я ўстаўлю адну з маіх улюбёных перапрацовак гэтага спеву. А зараз запрашаю разам праспяваць яго. Прыйдзі, прыйдзі, Эммануэль, з няволі вызвалі Ізраэль, в зямным выгнанні стогне ён, чакае Бога Сына дзён. Хвала, хвала, Эммануэль, прыходзіць збавіць Ізраэль. Хвала, хвала, Эммануэль, прыходзіць збавіць Ізраэль. Прыйдзі, крыніца мудрасці, паспаў жа нас ад пошасці, лагодна ўсім кіруеш ты, бязмежны творца Бог святы. Хвала, хвала, Эммануэль, прыходзіць збавіць Ізраэль. Хвала, хвала, Эммануэль, прыходзіць збавіць Ізраэль. Прыйдзі, прыйдзі, о Адонай, закон Сіная верным дай, цябе ў віхуры люд спазнаў, і веліч славы адчуваў. Хвала, хвала, Эммануэль, прыходзіць збавіць Ізраэль. Хвала, хвала, Эммануэль, прыходзіць збавіць Ізраэль. І яшчэ хачу расказаць вам пра трэці спеў, які напісалі мае сябры Віталій і Вікторыя Грышкевіч. Ён адносна новы, напісаны ён некалькі гадоў таму, і на Ютубе ёсць запіс. Таму я таксама, мы абавязкова ўставім у эфір арыгінал, але зараз хацела б заспяваць для вас вельмі просты, вельмі прыгожы спеў, які называецца «Мараната». «Мараната»
Гэта пераклад гэтага слова з арамейскага азначае «прыйдзі, Господі». Господі, прыйдзі. Гэта просьба Господа прыйсці. І гэта слова мы гаворым падчас адвенту. Дарэчы, з гісторыі гэтага слова так віталіся першыя хрысціяне падчас ганенняў. Гэта мараната замяніла слова шалом, таму што гэта патрэбна была падтрымка адзін аднаго, і такім чынам выказвалі падтрымку. Мараната, прыйдзі, Господі. Падае снег на крыши домов, огоньков свет согреет тепло. Я тебя жду, ночью и днем. Ты приди, наполни добром. Свой свет неси, Мараната. И снова в сердце родись. Приди, приди, свой свет неси, и снова в сердце родись. Всю свою жизнь буду я ждать шанс встретиться вновь. Не упускать радостно мне от мысли одной, как хорошо мне рядом с тобой. Мараната, приди, приди, свой свет неси, Мараната. И снова в сердце родись. Приди, приди, свой свет неси, Мараната. И снова в сердце родись. И снова в сердце родись. Дзякуй за ўвагу. Спадзяюся, мы яшчэ сустрэнемся з вамі і вам спадабалася. Я думаю, што шмат спеваў вы таксама пішаце дома. Дашліце нам свае спевы, якія вы напісалі, магчыма, падчас адвенту, каб мы іх паглядзелі, магчыма, яны прагучаць у эфіры. З Богам, плённага адвенту. Спявайце Пану новую песню.
Парахрысціянскія спевы вядомыя і невядомыя разам з Галінай Грамыка.